Адпачынак у гарах заўжды актыўны. Летам гэта ровары, узімку гэта лыжы, а пешыя шпацыры ў гару круглы год. На расійскім курорце Красная Поляна пад Сочы ёсць месца, дзе краявід Каўказскіх гораў і чорную піраміду назіраем з беларускай зямлі. Комплекс адпачынку Беларусь і парк Фруктовы сад належаць нашай краіне, хоць на шыльдзе удакладнена «Управленне справамі Лукашэнкі». Тутэйшы гатэль падпарадкаваны сочынскаму санаторыю Беларусь. Дырэктар ужо ведае, што любімую турыстамі паркавую тэрыторыю рыхтуюць на продаж. Працаўнікі не ў курсе. Отдел бронирования комплекса отдыха «Беларусь». А есть ли территория, где можно будет совершать прогулки? У нас парк большой есть, фруктовый сад, то есть там можно будет, конечно, да, там 8,5 гектаров парк. В белорусских СМИ была информация, что в вашем парке будет строительство апартаментов. Ну, на данный момент, да, у нас он есть, он у нас функционирует. Пока информации нет, что что-то какие-то изменения, корректировки, пока что мы его продаем. Там свадьбы проводят. Парк складаецца з двух выдзелаў агульную плошчую 8,5 гектараў. На мапе бачым, што тэрыторыя, якую да 2028 года хочуць забудаваць, мяжуе з гатэльным комплексам. Гэтую зямлю Беларусь атрымала ў 2013 годзе, згодна з падпісаным 4 гадамі раней міжурадавым пратаколам аб узаемнай перадачы ва ўласнасць і арэндаванні зямельных участкаў. Правы ўласніка Рэспублікі Беларусь дзеюць 49 гадоў, але ўжо на 10-м годзе участкі вырашаюць прадаць кампаніі «Комплекс Інвест». Фірма фармальна расійская, але па сутнасці датычная да лукашэнкаўскага дарадцы і ценявога бізнесоўца Віктара Шэймана. Ініцыятыва «Белпол» перадала нам датаванае сакавіком 23 года абгрунтаванне «Комплекс Інвестам» камерцыйнай забудовы парку «Фруктовы сад» пасля набыцця участкаў па кадастравым кошце – 14 мільёнаў долараў. Дырэктар санаторыю «Беларусь» далічыў 1 600 000 за аб'екты, што знаходзяцца на тэрыторыі парку. Атрымалася 15 мільёнаў 700 долараў, але ў дамове купля-продажу, магчыма, пабачым іншую суму, згадваў прадстаўнік «Белпол» у нашым супольным расследаванні махінацыяў з участкамі пад Сочи. Пока за основу взята и так заниженная кадастровая стоимость. Но мы уже знаем, как легким росчерком пера эта цена может быть уменьшена вдвое. А что мешает уменьшить стоимость в 3, 5, 10 раз? Абсолютно ничего. Жадность Лукашенко не знает границ. Цана гэтых 846 сотак ужо ў 10 разоў ніжэйшая за рынкавую ў найпапулярнейшым горналыжным курорце Расіі. Паколькі грошы з продажу ідуць у беларускі бюджэт, беларусаў хочуць абкрасці ў 10-й ступені. Пра характар фармавання цэн на зямлю ў Краснай Поляне распавядае рыэлтар з 33-гадовым стажам Дмитрий Шапалин. В Сочи, в Красной Поляне, точнее, более инертный рынок в силу того, что мало новых, так сказать, объектов к реализации предлагается, мало пустых участков земли, и каждый новый пустой участок земли и объекты, которые строятся на этом участке, они получаются более, что ли, дорогие в силу редкости, в силу, так сказать, их малого объема, появляющегося на рынке. Прадаць зямлю запланавалі за бясцэнак, але збудаваныя там апартаменты па звышкошце. З разліку 9800 долараў за квадратны метр. Бачым у тым жа тэхніка-эканамічным абаснаванні камерцыйнай забудовы. Гэта дорага нават для прэміум жытла, кажа адмысловец. При массовой продаже все же цена должна быть процентов на 15, на 20 меньше, чем та цена, которая складывается в результате продажи одного объекта или там 2-3 нескольких. Поэтому при массовой продаже цена должна быть привлекательна для инвестора, для покупателя. Продаж будзе масаваю. До 28 года комплекс «Інвест» хоча ўзвесці 10 шматпавярховых дамоў на 200 кватэраў агульным метражом звыш 80 000. Прыбытак пасля адліку ўсіх выдаткаў больш за $500 мільярда. Сейчас русскому там среднему и высшему чиновничеству, а также каким-то, возможно, и бизнесменам нет возможности особенно проявить себя на рынках Европы и более, так сказать, и цивилизованных других стран, таких как Северная Америка и так дальше. Поэтому устремляются, так сказать, внутрь
России. Поэтому, да, Красная Поляна – одно из таких как бы элитных мест. Цалкам імаверна, што ў пасёлак пераедзе беларускі дыктатар, калі ўжо не зможа кіраваць сваёй вертыкаллю. Напярэдадні ў сумесным расследаванні Белсату і Белполу мы паказалі ўжо скрадзены ў беларусаў іншы выдзел у Краснай Паляне плошчаю 970 сотак. Той жа ўласнік, але праект некамерцыйны. Асабняк з працоўным кабінетам, басейнам і аховаю, VIP-катэджы, рэстарацыі, гараж, будынак аховы і найвышэйшы ўзровень бяспекі. Шык і бляск, які адпавядае ўзроўню рэзідэнцыі першай асобы. Найбуйнейшым актам абкрадання насельніцтва рэжымам, аднак застаюцца праекты Дана Холдынгу унутры краіны. За бясплатна аддалі на $1 мільярд зямлі коштам аўкцыённым $1 мільярд заплацілі бы іншыя забудоўнікі. Прыбыткі толькі перавышалі ў разы затраты. І гэтыя звышпрыбыткі былі вызваленыя ад падаткаў, ад падатку на прыбытак. І, уласна, дзякуючы гэтаму, гэтыя грошы мы потым расследавалі, як яны вывели іх на Кіпр і ў Арабскія Эміраты, і потым закупілі сабе у Арабскіх Эміратах там шэраг актываў. Падатковая не пагрукалася, следчы камітэт і пракуратура ў той бок і не глядзелі. Як і ў праектах холдынга-манапаліста ў гандлі зброяй, дзе кіроўныя пасады займала жонка сярэдняга сына дыктатара Дмітрыя Лукашэнкі. Такая сделка, значыць, даволі істотнага маштабу, якая гэтым разам аформлена на каманду Віктора Шэймана, на правай рукі Александра Лукашэнкі і былых супрацоўнікаў ягонай аховы і ўпраўлення справамі. Тая ж фірма, тыя ж людзі. Што да планаванага будаўніцтва апартаментаў у фруктовым садзе, летась у сакавіку зазначалі, што год зойме праектаванне, 2 гады, а значыць ужо ад сёлета будаўніцтва і яшчэ 2 гады продаж апартаментаў. Юлія Цяльпук, Белсат.